Вітаю вас, дорогие глядачи! Меня зовут Юлия, и сегодня я хотела падмеркаваць з вами тры не самыя разумныя рэчы, якія я адчула апошнім часам. Гэта тое, што заўжды мяне здзіўляе і трошку расчароўвае. Каб аказваць прыемныя ўражанні на людзей, не паўтарайце такого, калі ласка. Канешне, я ўпэўненая, што гледачы майго канала так не кажуць, але з вашага дазволу троху паскарджуся на іншых. Ну што ж, прыступім. Першае, што мяне заўжды весяліць, гэта закід, а ў мяне свой этыкет. Справа ў тым, што этыкет – гэта рэч канвенцыйная, створаная супольнасцю паводле ўзаемадамоўленасці. І так, здараецца, што некаторыя супольнасці маюць патрэбу ў фарміраванні спецыфічнага этыкета. Напрыклад, гэта прафесійны кодекс. Тое, што не тычыцца і не патрэбна людзям па-за межамі пэўнай справы. Альбо, напрыклад, дамоўленасці аб этыцы, аб паводзінах у сярэдзіне пэўнага праекта. Тое, што абмяркоўваецца загадзя і ўзгадняецца з удзельнікамі. І, канешне, існуюць супольнасці, якія ўважаюць сябе вышэй за астатняе грамадства. І яны адмаўляюцца карыстацца агульнымі нормамі. Напрыклад, бандыцкі этыкет жыцця па панятках. Такое мае месца быць. Але звярніце ўвагу, што, па-першае, тады да слова этыкет дадаецца абавязковы эпітэт, які тлумачыць і падкрэслівае, што гэта такое сабе неуніверсальнае адгалінаванне. Пры гэтым, калі размова ідзе пра свецкі ці дзелавы этыкет, то да іх эпітэт дадаецца тады, калі нам трэба падкрэсліць адрозненне адно ад другога. А ў іншым выпадку мы неяк інтуітыўна ўспрымаем, этыкет да этыкет. А па-другое, замець спецыфічны этыкет – гэта ўсё адно вырашэнне групы людзей пра ўзаемнае абыходжанне адно з адным. Таму сказаць, а ў мяне свой персанальны этыкет – гэта прыблізна як паспрабаваць расплаціцца ў краме лістоўем, каменьчыкамі ці ракавінкамі замест грошаў. Маўляў, а ў мяне свае грошы. На жаль, гэта так не працуе. То бок, што такое заява, а ў мяне свой этыкет. У лепшым выпадку гэта такое інфантыльнае бе-бе-бе. Звычайна так кажуць людзі, якіх застукалі на месцы парушэння сацыяльных чаканняў, а ў іх бракуе ўнутранай моцы, каб прызнаць услых: я адчуваю сорам, і мне непрыемна, што мне паказалі на маю памылку. Таму чалавек робіць выгляд, што яму проста гэта ўсё не патрэбна. У яго іншы свой погляд на этыкет. А ў горшым выпадку чалавек як бы дэкларуе: я лепш, чым вы ўсе, і мне не патрэбны гэты ваш этыкет. Такі чалавек эгаістычны, яму ўсё адно, што ён прычыніў камусьці непрыемнасць. Інакш бы ён проста сказаў: прабач, да і ўсё. У любым разе такі прамоўца кепска разумее сутнаснае значэнне, сэнс слова этыкет з яго абавязковай характарыстыкай канвенцыйнасці. Другое, не самае разумнае выказванне з тых, што я пачала чуць навокал, тычыцца фармавання ўласнага меркавання на канфлікт інтарэсаў. І гучыць так: усе хлусяць, і праўду даведацца немагчыма. Носьбіты такого выказвання ў прынцыпе не вінаваты, што патрапілі ў пастку пошуку лёгкіх адказаў. Гэта больш іх бяда, а не віна. А віной робіцца ў той момант, калі яны пачынаюць навязваць сваю такую пазіцыю ўсім астатнім. Што азначае такая фраза? Што той, хто яе прамаўляе, выпаў з поля крытычнага мыслення і, перакрочыўшы праз маральны рэлятывізм адноснасць дабра і зла, ператварыўся ў носьбіта цынічнага мыслення. Так, цынічнага мыслення з адпаведнымі недаверам і падазрэннем у злонамыснасці да ўсяго і ва ўсім. Што было б адэкватнай альтэрнатывай у сітуацыі, калі інфармацыі бракуе? Альбо калі яе празмерна зашмат і факты, якія мы чуем, супярэчаць адно аднаму. Гэта збівае з панталыку, гэта зблытвае. Гэта, ў прынцыпе, тое самае, што інфармацыі бракуе. Так вось правільна ў такім выпадку было б так і сказаць:
Я не валодаю дастатковым аб'ёмам інфармацыі, каб стварыць сваё ўласнае абгрунтаванае меркаванне на зададзеную тэму. Але для некаторых гэта рэальна складана вымавіць, як бы прызнаць сваю непаўнавартаснасць у нечым. Значна прасцей упэўніць сябе, што ўсе навокал хлусяць, чым што я магу чагосьці не ведаць і не разумець. Але гэта гучыць не ганебна, а салідна, адважна і навукова. А калі інфармацыя сапраўды вас хвалюе, і вы хочаце разабрацца ў сітуацыі, то давядзецца правесці невялікае ці вялікае, ў залежнасці ад ступені вашага інтарэсу, персанальнае вышукванне і паглядзець, што кажуць староннія, незаангажаваныя крыніцы. Так, такія бываюць знайсці цяжка, але яны заўжды існуюць. У скрайнім выпадку зірнуць, якія каштоўнасці падзяляюць адэпты той ці іншай тэорыі. Хутчэй за ўсё, гэтай ж каштоўнасці адаб'юцца і на прадмеце абмеркавання. Яшчэ вельмі важна, наколькі гэтыя людзі ці неасобныя людзі схільныя да падтасоўкі фактаў на сваю карысць. І трэцяе, не самае разумнае выказванне, якое насамрэч мяне палохае. Гэта. Калі я гляджу на любога мужчыну, то бачу ў ім гвалтаўніка. Калі гэта прамаўляе чалавек, які ў актуальны момант не знаходзіцца ў сітуацыі вострай траўмы ад гвалту, у стане посттраўматычнага расстройства, а меркаванне сваё складае толькі пад уплывам інфармацыйнай хвалі, то бок пачутага і прачытанага. Найперш гэта трывожачая мяне фраза з'яўляецца когнітыўным скажэннем, якое называецца звышгенералізацыя альбо празмернае абагульненне. Гэта нелагічны, перадузяты вывад, які звычайна мае негатыўны падтэкст. Паколькі прынцып такога абагульнення індуктыўны, то высновы з яго заўсёды будуць гіпатэтычнымі. Пашыраючы недаказаную гіпотэзу, мы самі перастаем аб'ектыўна ўспрымаць рэальнасць і скажаем яе карціну для іншых. Па-другое, гэта фраза азначае, што прамоўца знаходзіцца глыбока ў культуры ахвяры, ідэнтыфікуе сябе з ахвярай і рыхтуецца ў любы момант стаць ахвярай. Для умоўна здаровага чалавека гэта неадэкватная пазіцыя, а праява істэроіднага радыкалу ў характары. Пры гэтым такая заява можа абразіць нават абсалютна старонніх людзей, асабліва калі яны знаходзяцца ў культуры гонару. Такое рэальна можа іх зачапіць. І вось ачуўшы абразу, яны могуць у адказ праявіць агрэсію. Давайце так, я зараз не кажу, што у гвалце вінаватая ахвяра. Не, я не кажу, што вінаватая ахвяра. Я звяртаю увагу на тое, што звышабагульненне з'яўляецца вельмі пашыраным і моцным канфліктагенам. Калі мы будзем пазбягаць канфліктагенаў у нашай штодзённасці, то і канфліктаў у ёй стане менш. Гэта заканамерна. Усе гэтыя «да ты заўсёды», «да ты ніколі», ну так, учора было, пазаўчора было, на тым тыдні было, але так тут у прынцыпе, што ніколі ж. Все гэта вельмі кепска. Па праўдзе заявіць, што адна палова чалавецтва з'яўляецца гвалтаўнікамі, гэта тое самае, што заявіць, што другая палова чалавецтва дурніцы. Звышабагульненне гэта заўсёды пра несправядлівае стаўленне, пра ігнараванне індывідуальнасці і пра адмову ўспрымаць рэальных людзей, а не іх уяўныя вобразы. Але самае страшнае, што такое выказванне сімвалізуе поўны адыход прамоўцы ад культуры годнасці, якая прапануе нам ставіцца да іншых так, як бы мы хацелі, каб яны ставіліся да нас. То бок лічыць па змоўчанні, што кожны варты спакойнага, добразычлівага стаўлення, пакуль не даказаў адваротнага. Менавіта з культуры годнасці некалі прарасла прэзумпцыя невінаватасці. Паважайце сябе і іншых. Імкніцеся не да раз'яднання, а да пошуку шляхоў паразумення.
і ўсё будзе добра. І ўсё будзе добра.